Мне вельмі прыемна, што я магу ўсіх вітаць у доме Коласа. Як выступоўца, я без маски, але са многіх, толькі я сойду з гэтага месца, таксама я апрануў. Мне вельмі прыемна, што ў такі час дом Коласа збірае столькі шмат прыхільнікаў. Мне падабаецца, што столькі СМИ, журналистов присутнічае сегодня у нас на открытии этой выставы. Хотел сказать, что увогуле природные мотивы, яны заўсёды ідуць праз усё творчасць Якуба Коласа. И мне вельмі прыемна, что сегодня мы узгадываем добра забытое мінулае. Хотел вот сегодня как раз перед открытием гартал новую землю Якуба Коласа. Выдание, которое вышло в 2002 году с иллюстрациями, малюнками шановного нашего Василя Шаранговича. И вот отчуваю, что вельми добро сполучилися якраз слова Якуба Коласа и малюнки. Они якраз вельми добро один одного дополняли. И вельми приемно, что фактично раз 20 год мы вертаемся до этой идеи. Мне вельми приемно, что мы можем проанализовать сегодня гэты 20-гадовый шлях и зразуметь, як гэтыя книги повинны выглядать сегодня с тягом часу. Якраз вот у нас в студии месяц так отбылся, что мы робили открытие творов Якуба Коласа, присвяченные детям. И теперь мы снова вертаемся до этой нашей зимовой, новогодней тематики. Конечно, сегодня надворье не вельми такое зимовое, а летом не меньше. И оно показывает, насколько богата как наша природа, так и душа нашего народа. Что от морозов до вильготи, до одлиги и снова назад. Насколько мы гостинные. И тому сегодня на открытии этой выставы мне вельми приемно вітаць и представников семьи Якуба Коласа, наших супрацовников, ну и, вядома, Наталью Шарангович, якая представляет другую частку семьи, якая спрачынілася 20 год назад да вось гэтага выдання. Я спадзяюся, что вам эта выстава сподобается, потому что наш музей, на жаль, невялікі, ну, как говорить по-русски, маленький да удаленький, тому хотелось, как вы атрымалі асалоду от наведвання нашего музея. И, конечно, калі выйсці нават на двор, мы можем убачыць все хараство гэтай прыроды якраз тут, потому что супрацоўнікі музея, семья на працягу апошніх 60 год якраз стараліся захаваць ту атмасферу прыроды, якая была закладена еще самим народным песняром. И спадзяюся, что вот якраз усе гэтыя мотивы на сегодня у нас сполучились, и мы якраз сегодня добра поразмаўляем на гэтую тему и поглядим, якія змены адбываліся ў выданні твору Якуба Коласа, и зноў жа проаналізуем творчасць і нашего народного мастака Василя Шаранговича. Вялікі вам дзякуй, прыемнага прагляду і вітайце, заходзьце до нас. Мы заўсёды хочам вас усіх бачыць і даю гарантую, што кожны раз, як вы зайдзеце до нас у музей, ён для вас будзе заўсёды новым. Дзякуйце. Дякую, Александр Васильевич, за такие слова. Хотелось бы сказать, что сапраўды гэтая выставка, якая называется «Уладарство холоду великое», оно является протягом такой бурливой деятельности на протягу минулого года и початку гэтага, бо не только выставки были онлайн, докладнее офлайн, и так само онлайн, когда можно было зайти на сайт, вы маете возможность зайти, поглядеть, там шмат материалов, которые описывают не только життєвий шлях, не тільки творчість, але і вельми такі маловідомі факти життя і діяльності Якуба Коласа. Наогул варто сказати, що Якуб Колас – це один з таких лепших поетів, які описують білоруську природу, читаючи ту ж саму нову землю, можна справді ганоритися, що ти живеш на просторах такої країни, де така багатіша природа.
І варто сказати, що природоописання шмат сутыкаецца і ў паэтычнай, і празаічнай творчасці Колуса. Ну а природоописальная лірика наогул не можа не кранаць і не пакідае без эмоцый. У сваю чаргу трэба таксама адзначыць, што і Васіль Шаранговіч вельмі маляўніча і выдатна перадае радкі Якуба Колуса. Ён выдатна працаваў і з тэкстам, што якраз такі бачна ў яго графічных работах, якія вы можаце пасля адкрыцця нашай выставы паглядзець. І вельмі тонка, вельмі пранікнёна нам перадае радкі Колуса, толькі Якуб Колус гэта ў словах рабіў, а ў мастацкіх працах гэта робіць Васіль Шаранговіч. І вельмі сімвалічна, што мы менавіта ўзялі зімовыя матывы Якуба Колуса, да? Бо зіма у новай зямлі і не толькі, перадусім у паэме выдатнай геніяльнай новая зямля перадана вельмі тонка і ва ўсіх, скажем, фарбах гэтай пары года сапраўды зіма перададзена. І гэтаксама перададзена і ў працах Васіля Шаранговіча. Больш за тое, Васіль Шаранговіч якраз такі нарадзіўся 14 студзеня, якраз у зімовую пару, і поэтому мы так і прымеркавалі гэтую нашу выставу. І вельмі прыемна, што з намі сёння прысутнічае шаноўны госць, першы намеснік старшыні Беларускага саюза мастакоў, дачка Васіля Петровича Шаранговіча. Наталья Васильевна, для ласка, вам слово. Сегодня так много людей в сегодняшнюю такую, здаецца, складаную погодную такую, надвор'е такое у нас складанае, сапраўды не вельмі зімовае, і вы сюды прыйшлі на адкрыццё выставы, і я думаю, што вас вабіць, відаць, сама асоба Якуба Коласа. Это сапраўды такая асоба, которая, ну, для нас, для ўсіх, яна адчуваецца по-рознаму. Вельмі прыемна, што тут ёсць людзі, которые былі, ведаюць, не просто так, не здалёк ведаюць наша шаноўная Якуба Коласа. Вы ведаеце, мне прыемна тут разам з вами быць, таму што сапраўды, як бы, з аднаго боку я прадстаўляю сёння Саюз мастакоў як афіцыйную арганізацыю, прыемна, што адкрываецца ў гэтых сценах выступы, што ёсць у вас такі ўжо неблагі выставачны зал, нават два я гляжу ўжо выставачныя залы з двумя вельмі хорошымі праектамі. А з другого боку, ведаеце, я сапраўды прадстаўляю тут асобу свайго бацькі, народнага мастака Васіля Шаранговіча, который душою хацеў бы, канешне, сёння тут з вами прысутнічаць. Тым больш, што калі ён стварыў гэтую серыю, а стварыў ён яе сапраўды 20 гадоў таму, таму што кніжка выйшла ў 2002 годзе, а работы-то былі створаны ў 2001 годзе, так што, па сутнасці, юбілей, правільна вы адзначаеце, 20 год прайшло. І для яго гэта была справа ягонага жыцця. Ён вельмі сур'ёзна да яе адносіўся. Ну, магчыма, таму, што асоба Якуба Коласа для яго была важнай і знаёмай яшчэ з дзяцінства. І ён шмат разоў згадваў пра тое, як матуля ў свой час у вёсцы, это была невялікая вёсца на Мядзельшчыне, сёння ўжо яна і не жывая, там ніхто не жыве ў гэтай вёсцы, тады было шмат людзей. Як яна чытала, вельмі хораша чытала Якуба Коласа на памяць. Увіце сабе такі вялікі твор і ведаць яго на памяць. І вось з дзяцінства гэтага проста урэзалася яму вось гэтыя словы, гэтыя радкі. Ён і сам, каб быў вось тут разам з намі, я думаю, што ён адчувае тут, так сказать, прысутнасць такой колькасць людзей. Ён бы прачытаў і сёння на памяць слова Якуба Коласа. Таму, калі узнікла ідэя зрабіць вось гэтую серыю работ, для яго гэта была сапраўды справа жыцця. Ён жыў з Якубам Коласам шмат гадоў, ён ведаў яго, ён лічыў, што гэты твор – гэта сапраўдны, самы вялікі эпас у беларускай літаратуры. І ён варты таго, каб яго аздобіць таксама эпасам. І таму невыпадкова ўзнікла так многа ілюстрацый, таму што ўвесь цыкл ён з сабой уяўляе 91 ілюстрацыю. Это много, это вельмі много сапраўды, і створаны яны былі вельмі хутка, літаральна некалькі месяцаў. З аднаго боку, это просто было такое, не было магчымасці рабіць даўжэй, трэба было хутка зрабіць, надрукаваць кнігу, была такая магчымасць, а з другого боку, это была як бы такі штуршок. У любого творчага чалавека павінен быць пэўны творчы штуршок. Ёсць магчымасць, трэба зрабіць. І часу было, канешне, аддадзена, ну, і сілу было аддадзена многа, але, мне здаецца, атрымалася галоўнае, атрымаўся мастацкі эпос. Эпос человека, который жил усё жыццё душою з Якубом Коласам, который ведаў усё то, што тут намалявана, ён ведаў
Ён адчуваў, ён пражыў гэтае жыццё, ён ведаў, як жылі людзі на вёсцы, ён ведаў, як святкавалі гэтыя святы, якая была прырода. Усё тое, што апісваў і расказваў Якуб Колас, Васіль Шаранговіч, ён як бы прайшоў сам праз гэта. Таму гэта таксама ягоная паэма, але мастацкая паэма. І ведаеце, мне вельмі прыемна, што сёння мы вось тут адкрываем з вамі выстаўку, у которой ёсць, толькі частка гэтага вялікага эпасу. Але, ведаеце, вельмі для мяне сапраўды было нечакана, калі раптам вось музей, куратар выстаўкі вылучыў менавіта зімовую тэматыку. Я думаю, што нават такога менавіта яшчэ і не было, каб вось так менавіта адну тэму вылучылі. Не толькі таму, што 20 гадоў прайшло і на вуліцы няма снегу, але ён, магчыма, будзе, а таму, што гэта сапраўды вельмі прыгожая пара часу. І мы ўсе з вамі спыталі праз колькі мы не бачылі нармальную зіму. А ў гэтым годзе раптам вываліла шмат снегу. І мне здаецца, што все мы, весь наш не толькі горад, я не веду, вся Беларусь, відаць, выйшла на вуліцы, таму што гэта прыгожа. Мы трошкі забыліся, як гэта прыгожа. А людзі ў той час, калі праходзіла дзяцінства Якуба Коласа і Васіля Шаранговіча, яны жылі ў зімовым часе. І яны ведалі, як гэта прыгожа, які снег, калі ёсць сонца, які снег, калі, я не ведаю, калі месяц на вуліцы, якога ён колеру. І калі вы пройдзеце па гэтай маленькай выставе, вы заўважыце снег рознага колеру. Ён не белы, ён можа блішчыць, ён можа быць фіялетавы, ён можа быць ружовы, таму што ён такі насамрэч. І людзі жылі вось у гэтым асяродку, ім было добра, былі хорошыя зімовыя святы, былі нейкія складаныя моманты, таму што бацька мой, дарэчы, досыць часта ўспамінаў не толькі святы, але тое, што як яны малыя, зусім малыя, па снезе, у які правальваешся амаль цалкам, па марозе, па 10 кілометраў хадзілі, напрыклад, у школу. То есть зіма мела розныя выгляды для гэтых дзетак, і яна таму так і запомнілася. Але мне здаецца, што вось гэта вылучэнне гэтай серы, вось гэта адчуванне хараства, нечаканага хараства, до которого мы зараз з вами спрычыніліся, это вельмі цікава. І шчыра скажу, калі серыя была зроблена, Васіль Петрович хацеў толькі аднаго, каб гэтая серыя абавязкова захавалася ў музеі Якуба Коласа. І збіралася яна доўга, як бы і не адзін год, але вельмі рады мы нашай сям'ёй, што гэта серыя зараз вось гэтых сценах, таму што гэта намоленыя сцены, таму што тут прыходзяць шмат людзей, шмат моладзі. І важна, што гэта моладзь, яна таксама спрычынялася да нашай гісторыі і да нашай літаратуры і праз слова, і праз мастацтва. Таму я з вялікай удзячнасцю хочу сказаць вам, што выстаўка выдатная, цудоўная, і, канешне, наша сям'я безумоўна заўжды падтрымае любыя ініцыятывы, которые будзе рабіць музей менавіта для таго, каб па-мастацку паказваць Якуба Коласа. А як афіцыйны прадстаўнік Беларускага саюза мастакоў хочу сказаць, што дзейнасць музея, накіраваная на тое, каб мастацтва спалучалася са словам, яна вартая вельмі вялікай павагі. Дзякуй. За такія словы. Лепшай прэзентацыі новай зямлі, напэўна, не можа быць, як вы сказалі. Сапраўды музей вельмі такія багатыя традыцыі. І першую чаргу за таго, што музей пастаянна не парываў сувязі непасрэдна са паэтам народным Якубом Коласам. Бо першы дырэктар музея быў Міцкевіч Даніла Канстанцінович, гэта старэйшы сын Якуба Коласа. Вельмі добра шмат дапамагаў малодшы сын Міхась Канстанцінович Міцкевіч, быў доўгі час яго супрацоўнікам. Нам дапамагаюць унучкі Якуба Коласа па музейнай справе, не толькі па музейнай справе, дарэчы, хочу адзначыць, але і даследуюць творчасць, жыццёвы шлях, гэта Марыя Михайловна Міцкевіч, Вера Данілова Міцкевіч. Вось прысутнай Марыі Михайловне хацелася б даць слова. Калі ласка, Марыя Михайловна. Для мяне сапраўдна гэтая кніжка «Новая зямля» мае вялікую такую ценнасць, таму што, як казаў Міл Гілевіч, яна павінна быць у кожнага беларуса. Бо адкрывая гэтую кніжку, з першай да апошняй старонкі, это ўсё наша беларускае, паўстае наша Беларусь. У ёй столькі і філасофскага некага смыслу, і паэзіі, і разважанняў. І вось вельмі прыемна, што гэта паэтычная такая душа Якуба Коласа. Яе трэба, безумоўна, гэтую кніжку чытаць, але толькі вось душа сапраўднага мастака Васіля Шаранговіча як бы злучылася з гэтым паэтычным духам Коласа,
што стала вынікам такой цудоўнай творчасці, такіх цудоўных ілюстрацый. Трэба адзначыць, што вось якраз зімовыя матывы, зімовая частка новай зямлі стваралася далёка ад роднай Беларусі, на Куршчыне, дзе быў эвакуацыя пасля Першай сусветнай вайны Якуб Колас. Ён вельмі хацеў прыехаць на радзіму, пабачыць вось гэты снег, гэты дрэвы, гэта ўсё, што так яму блізка да яго сэрца. І таму, можа, так яскрава якраз напісаны вось гэтай зімовай часткі ў паэме «Новая зямля». Безумоўна, вось гэтай малюткі, гэта ўсё настолькі вялікая для нас творчасць, для нашчадку Якуба Коласа, і таму яшчэ раз хацелася выказаць вялікую падзяку шаноўнаму гаспадару Васілю Шараговіча за яго мастацкі дух, за яго творчасць, якая зберагаецца не толькі ў музеі, але ў нас у нашчадках, бо ёсць кніга з яго дарчым надпісам. А моей настольнай кніжкай з'яўляецца вось такая, так сам ілюстраваў, якая выйшла, маленькая гэтая кніжачка, якая выйшла да 90-годдзя Якуба Коласа. Ну і таму што быў яго дзень нараджэння, хацелася б пажадаць і здароўя, і далейшай творчасці, і мы заўсёды ён будзе шаноўным госцем у нашым музеі. І вялікія зычэнні і прывітанні ад нашчадкаў Якуба Коласа. Дзякуй вялікі. Сапраўды спалучэнне, як вы можаце са словаў бачыць, спалучэнне двух волатаў, мастацтва беларускага ў глобальным сэнсе гэтага слова, гэта яшчэ на наступнае пакаленне нават. Але трэба сказаць, што зімовыя матывы у Якуба Коласа не толькі праявіліся менавіта ў геніальнай паэме «Новай зямлі», але і ў дзіцячай творчасці гэтаксама. І трошку раней мы прэзентавалі выстаўку, якая была прысвечана нашым выданням дзіцячых апавяданняў Якуба Коласа, «Міхасёва прахода», «Рак Кусач» і «Савось распуснік». І менавіта у гэтых і іншых апавяданнях зімовы час прадстаўляецца як такая вельмі прыгожая пара, адметная пара для дзяцей, вясёлая пара для дзяцей, дзе можна пакоўзацца на санках, урэшце рэшт па льду пакоўзацца. І гэта пара насычана прыгожымі малюнкамі і нават прыгожымі з'явамі. І якраз такі Якуб Колас у дзіцячай творчасці вельмі дасціпна, з гумарам, даступнымі словамі перадае дзецям адчуванне гэтай пары. І сапраўды гэтыя ўсе дзіцячыя творы вельмі лёгка чытаюцца. І я думаю, што кожнаму, спадзяюся, што кожнаму пакаленню для беларусаў будзе лёгка, для маленькіх беларусаў, которые будуць больш старэйшыя, яны будуць праходзіць да новай зямлі, гартаць радкі і глядзець ілюстрацыі Васіля Шараговіча. Мне б хацелася перадаць слова галоўнаму захавальніку музея Міцкевіч Васілі Валерыевне і далей. Мне б хацелася сказаць, што у зімнюю пару ў студзені месяцы нарадзіўся не толькі наш шаноўны мастак, народны мастак Беларусі Васіль Петрович Шарагович, але і малодшы сын Якуба Коласа Міхась Константинович Міцкевіч, якому 31 студзеня гэтага года споўнілася б 95 год з дня нараджэння. Аддзел фондаў нашага музея ў хуткім часе прадставіць усім нашым наведвальнікам, усім зацікаўленым новы выставачны праект, прысвечаны менавіта Міхасю Константиновичу, дзе мы пакажам і матэрыялы з фондаў нашага музея, цікавыя матэрыялы з уласнага архіва нашчадкаў музея, нашчадкаў Якуба Коласа. Но мне б хацелася б сказаць, што Міхась Константинович Міцкевіч вельмі любіў паэму «Новая зямля», і кніга з ілюстрацыямі Васіля Петровича Шараговіча была адна з яго любімых кніг. Ён захоўвае кнігу з аўтографам майстра ў сваёй асабістай бібліятэкі. Ну і наколькі я ведаю, Міхась Константинович вельмі добра ставіўся да Васіля Петровича, яны сябравалі, не раз размаўлялі. І мне ў асабістых беседах ён казаў, што ён высока цэніць
працы Васіля Петровича Шаранговича, бо працаваць у кніжнай графіцы, у акварэльнай графіцы вельмі цяжка, бо яна не церпіць нейкіх там недакладнасцей, недарэчнасцей, гэта вельмі складана выправіць. Таму праца Васіля Петровича ён вельмі высока цаніў. Ну, а мне б хацелася сказаць, што Михась Константинович Мицкевич з'яўляецца прототипом галоўнага героя паэмы Якуба Коласа для дзяцей «Міхасёвы прыгоды». І вось зусім недавно Дзяржаўны літаратурна-мемарыяльны музей Якуба Коласа прэзентаваў цэлых 3 кнігі выданняў твораў Якуба Коласа для дзяцей, дзе вельмі яскрава і маляўніча паказана менавіта зімовая пара, асабліва у Міхасёвых прыгодах. І я хочу перадаць слово нашаму супрацоўніку Ользе Новажылавай, якая працытуе невялікі урывак з гэтай паэмы. Надокучила детям зима, им разгону зимою няма. Маркотно Михасю, Олесю и Ясю, а Володю, Андрею и усім, хто дуреє і хоче розгону. Ну, Юрку, Симону, Маринці, Тетянці, Аленці, Мар'янці, і Інці, і Юльці, Натальці, Ганульці, ну, словом, дівчатам і хлопцям тим хватом. Согнали охоту на санках, на лижах, коньках і лядянках. Зимою забави не вельми цікаві. Морози, завеї, і нос посініє, чуть вискочиш з хати на холод затятий. Хвороби зимою йдуть з чарадою. То свінка, ангіна, одёж, шкарлатина, то біж живоглиб, лютий злий дифтерит. Надокучила дітям зима і чекає весни і гурма. І хочеться яшчэ дадаць, што і сёння гэтая паэма вельмі папулярна сярод дзяцей і сярод дарослых. І вельмі прыемна, што гэтае выданне першае ў 21 стагоддзі, таму што папярэдняе было ў пачатку 90-х гадоў. Таму чытайце і атрымайце асалоду. Ну, хацелася б напрыканцы падзякаваць усім, хто завітаў на гэтую выставу, выступоўцам. Вельмі прыемна было, што цёплыя словы прагучалі у адрасы Васіля Петровича і Якуба Коласа, і сваякоў Якуба Коласа, і сваякоў Васіля Шаранговича. Застаецца пажадаць вам прыемнага прагляду і спадзяюся, што для вас прыход на гэтае мерапрыемства не быў марным. Калі ласка, атрымоўвайце салон.